Спектр тэм, вынесенных на парадак дня для абмеркавання прадстаўнікамі прафсаюзаў, наймальнікаў і саветаў па працоўных пытаннях не шырокі, але вельмі актуальны. Тэрміны выплаты заработнай платы ў арганізацыях, стварэнне прафсаюзаў у розных установах і арганізацыях з'яўляецца асноўнай задачай не толькі прафсаюзных арганізацый, але і органаў улады. Основной общественной силой, которая пронизывает большинство или все трудовые коллективы и является самой массовой, на сегодняшний день около 4,5 миллионов человек в стране членов профсоюза, являются профсоюзы. Поэтому со стороны органов власти должна быть максимальная поддержка, а для этого надо, чтобы в максимальном большом количестве или организаций предприятий создавались и были созданы первичные профсоюзные организации. Поэтому задача была поставлена, задача была принята к исполнению. За апошнія 8 месяцаў на тэрыторыі Брэсцкай вобласці 104 арганізацыі стварылі ў сябе прафсаюзныя пярвічкі. Гэта станоўчы паказчык, але ж пытанне па-ранейшаму з'яўляецца актуальным. Асабліва на некаторых буйных прадпрыемствах рэгіёна рознай формы ўласнасці.